У Аляксандра Рыгоравіча за 30 з лішнім гадоў сфармавалася цэлая калекцыя фобій, якія пры жаданні можна класіфікаваць. Ну вось, калі ласка. Крэмлеразмова фобія. Гэта панічны страх, што раптоўна патэлефануе Владимир Путин и скажет: «Ну что, Александр Григорьевич, когда с нами на Киев?» Або: «Александр Григорьевич, пришло время объединиться в одну страну». Або: «Саш, твои мигранты на границе что-то притихли, я не понял, мне что, своих отправить?» У такіх выпадках ратуе толькі фраза «Абанент часова недаступны», сказаная самім Аляксандрам Рыгоравічам, прычым адразу пасля падобнага пытання. Ідзем далей. Бела-чырвонафобія. Гэта хранічная трывога, калі бачыш нават далікатную студэнтку ў белых красоўках і з чырвонымі бантамі на галаве. Або калі бачыш шкарпэткі чырвонага і белага колеру, якія проста павесілі сушыць на балконе. Гэта фобія канчаткова замацавалася з 2020-го. Палягчэнне надыходзіць толькі пры неадкладнай замене каляровай гамы на чырвона-зялёную, прычым у маштабах усёй краіны. Прычым так, каб не было відаць сонца на фоне неба. Бо гэта ўжо спалучэнне жоўтага і блакітнага. А гэта што? Правільна, яшчэ адна фобія.